Вітаю вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары пятніца 20 ліпеня. І гэтым разам мы раскажам, што атрымае пераможца вішнёвага фестывалю ў Глыбокім. Пазнаёмім з праграмай 4-го цыкла канцэртаў «Класіка ля ратушы». Агучым цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3. А напрыканцы павіншуем з юбілеем заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь Анатоля Кашталапава. Пра гэта і шмат іншага далей у выпуску. Сёння і заўтра ў горадзе Глыбокае Віцебскай вобласці адбудуцца асноўныя мерапрыемствы 6-го міжнароднага свята «Вішнёвы фестываль». Для гасцей арганізавана насычаная забаўляльная праграма. Адбудуцца навукова-практычныя канферэнцыі па садаводству і энергазберажэнню. Калектывы з Беларусі, Літвы, Латвіі, Расіі, Грузіі і Польшчы зладзяць адмысловую этна-вечарынку ў вішнёвым садзе. Адметнасцю сёлетняга фестывалю стане адкрыццё рэзідэнцыі вішнёвай каралевы каля возера Кагальнае. Кульмінацыяй свята стане конкурс баяністаў і гарманістаў «Вішнёвыя найгрышы», што адбудзецца заўтра. Галоўным прызам будзе баян, зразумела ж, вішнёвага колеру. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Мастацтва выразных линий. Национальный гістарычны музей открывае экспозицию графики «Нетания Минск». Розные техники адлюстраваны ў 19 работах мэтра графики Иосифа Капеляна. Вернисаж ладзяць з нагоды дня нараджэння мастака. Сёлета ему споўніўся 81 год. Беларускі майстар стварыў вялікую колькасць акварэляў жывапісных твораў у жанры пейзажа і натюрморта. Дадзеная выстава прадстаўляе эстампы, адбіткі ці здымкі з гравюры. На этой выставке представлены 19 работ графических в разных техниках, в технике линогравюры, в технике сухой иглы, в технике афорта. Прежде всего, разными техниками. Линогравюра – это когда график вырезает рисунок на линолеуме, потом делается оттиск. Афорт – это игла на металле с применением травления. И сухая игла – это сухой иглой процарапывается по металлу. И отличаются они тем, что они были созданы в разный период времени. На рахунку Иосифа Капеляна больш за 40 персанальных выстаў у розных краінах свету. 2 гады таму мастак атрымаў міжнародную прэмію ў Санкт-Петербургскім Эрмітажы. Рэха фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску не змаўкае на тэлеканале «Беларусь-3». Сёння ўвечары мы пакажам сольны канцэрт спявачкі Зары, што адбыўся 9 ліпеня. Разам з гераіняй вечара на сцэну выйдуць акцёр Жерар Дзепардзьё, спевакі Стас П'еха і Олег Газманаў. Рызынкай стане выступленне асаблівых артыстаў студыі «Жэстаў», спяваючыя рукі і пераможцы музычнага тэлешоу «Голас дзеці» Данілы Плужнікава. Трансляцыю сольнага канцэрта спявачкі Зары глядзіце на Беларусь-3 сёння о 19 гадзіне. Заўтра ў брэсцкім акадэмічным тэатры драмы можна ўбачыць спектакль «Маленькі прынц». Пастаноўку ажыццявіў Цімафей Ільеўскі па п'есе Антуана де Сент-Экзюпері. Усе дарослыя спачатку былі дзецьмі, але многія паступова забыліся пра гэта. Яны палюбілі лічбы, развучыліся бачыць баранчыка ў зачыненай скрынцы і сталі верыць сваім вачам болей, чым сэрцу. Але кожнае сэрца час ад часу патрабуе вады, нібыта ружа, і толькі дзеці ведаюць, як трэба любіць гэтую ружу так, каб яна вырасла шчаслівай. Сёння і заўтра ў гомельскім гарадскім маладзёжным тэатры можна ўбачыць прэм'еру спектакля «Каралева прыгажосці». Над ім працуе рэжысёрска-пастановачная група, знаёмая гомельскім гледачам па спектаклі «Метр». Гэта рэжысёр-пастаноўшчык Віталь Краўченка і мастак-пастаноўшчык Крысціна Баранова. Жанр вызначаны як кухонны баявік. Створаны па п'есе брытанска-ірландскага драматурга Марціна Макдонаха. Спектакль выяўляе ключавую атмасферу яго твораў. Абсурдны, амаль гратэскавы паказ жыцця герояў, над якімі хочацца толькі пасмяяцца, змяняецца трагічнай развязкай, якая прымушае задумацца над пастаўленымі праблемамі. Заўтра ў праекце «Жывая культура» мы раскажам пра традыцыю пакланення каменным крыжам. У праграме можна ўбачыць абрад «Каменныя дзевачкі», што быў запісаны ў вёсцы Данілевічы і аграгарадку Баравое Лельчыцкага раёна Гомельскай вобласці. Перадачу «Жывая культура» глядзіце заўтра о 10 гадзіне на Беларусь-3. У беларускай сталіцы працягваецца цыкл канцэртаў «Класіка ля ратушы». Гэтыя праграмы сталі традыцыйным упрыгожваннем цёплых летніх вечароў і праходзяць у 4-й раз.
Па суботах мінчане і госці сталіцы могуць атрымаць асалоду ад шэдэўраў класічнай музыкі пад адкрытым небам на пляцоўцы каля гарадской ратушы. Заўтра тут адбудзецца канцэрт «Шароўны свет аперэты». На сцэне выступяць салісты беларускага дзяржаўнага музычнага тэатра ў суправаджэнні аркестра. У праграме прагучаць фрагменты класічных аперэт, а таксама эстрадныя хіты. Госцем вечара стане скрыпачка Маймуна. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У доме, дзе хаваліся ад немцаў вядомая яўрэйская дзяўчынка Анна Франк і яе сям'я, ужо амаль 60 гадоў адкрыты музей. Цяпер жа наведвальнікам тут прапаноўваюць унікальныя віртуальныя туры. У гэтым доме на набярэжнай Прынсенграхт маленькая Ганна Франк і яе сям'я хаваліся ад нямецкага пераследу з 1942 па 44 гады. Тут жа яна напісала свой дзённік пад назвай «Прытулак», які потым стаў бестселерам. З усіх, хто хаваўся ў доме, выжыў толькі бацька Ганны Отта. Дзённік яго дачкі ацалеў дзякуючы Міп Гіс, галандцы аўстрыйскага паходжання, якая дапамагала хаваць Ганну і яе сям'ю. Жанчына выкрала запіскі пасля іх арышту, а калі вайна скончылася, аддала іх Отта Франку. У 2009 годзе дзённік Ганны Франк быў прызнаны аб'ектам рэестра памяць свету ЮНЕСКО. 12 чэрвеня вельмі важны дзень, дзень нараджэння Ганны. Калі яна загінула ў лагеры Берген-Бельзен, ёй было ўсяго 15 гадоў. Гэты дзень нагадвае нам пра жахі мінулага, а таксама пра важнасць захавання гісторыі праз сучасныя тэхналогіі. Да 89-й гадавіны з дня нараджэння Ганны Франк супрацоўнікі музея арганізавалі новую паслугу – віртуальны тур. На працягу 25 хвілін усе памяшканні паўстаюць перад наведвальнікамі з мэбляй. Пры гэтым у рэальнасці пакоі музея пустыя. Пасля арышту ўсіх, хто знаходзіўся ў доме, немцы загадалі ачысціць памяшканні. Пазней, калі стваралі музей, вырашылі нічога не мяняць. У сталічнай мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага прадстаўлены фотапраект Ірэны Гудзіеўскай «Сімвалы Беларусі ў пошуках». Ён прысвечаны году малой радзімы. На экспазіцыі прадстаўлена каля 90 твораў, якія раскрываюць прыгажосць краіны. На пейзажных здымках можна ўбачыць зуброў, лён, хлебныя палі, пушчу і замкі. Фотапраект закліканы данесці да кожнага сэрца годнасць і аптымізм беларускіх сімвалаў, што ўтрымліваецца ў генетычнай памяці народа. За кожным пейзажам шчырая гісторыя, за кожнай фарбай павер'е, звычай або песня. Дадзены праект працяг вялікай аўтарскай тэмы «Зачараваная», якая пачалася больш за 8 гадоў таму. Заўтра ў касцёле Найсвяцейшай Троіцы ў Гірвятах адбудзецца канцэрт салісткі Вялікага тэатра Беларусі сапрана Алены Сіняўскай. У праграме прагучаць духоўныя творы і класічныя арыі. Троіцкі касцёл у Гірвятах адзіны ў Беларусі гатычны касцёл, у якім вытрыманы ўсе прыкметы гэтага архітэктурнага стылю. Сабраныя ад канцэрта сродкі пойдуць на аднаўленне святыні. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Сталіца далучаецца да салодкага флэш-мобу. Сёння адзначаюць міжнародны дзень шакаладу. Да свята мінскія кандытары здзіўляюць незвычайнымі смакамі дэсерту. Так можна прадэгуставаць шакаладныя цукеркі з бергамотам, перцам і нават кветкамі фіялкі. Выкарыстоўваюць шакалад і ў якасці матэрыялу для арт-кампазіцый і элементаў салодкага дэкору. Идет такое время, когда человеку хочется кушать как бы обычные продукты, но в сочетании какого-то изыска, пробовать какие-то новые вкусы. Это соленая карамель, из дрожжей это малина чили, бергамот, конфеты с бергамотом, с фиалкой, как-то мы даже делали конфеты с имбирем. Свята шакаладу адзначаюць ужо 23-й год. У гэты дзень у розных гарадах ладзяць кулінарныя турніры, майстар-класы і нават конкурсы шакаладнага бодзі-арта. У Нацыянальнай бібліятэцы працуе выстава адзення нашых продкаў. У яе ўвайшлі гравюры і літаграфіі 18-19 стагоддзя рускіх і замежных мастакоў з фондаў Расійскай дзяржаўнай бібліятэкі мастацтваў. Прадстаўленыя малюнкі знаёмяць з нацыянальным касцюмам народаў, якія насялялі Расію ў мінулыя стагоддзі.
На адных літаграфіях персанажы статычныя, на іншых паказаны за якім-небудзь заняткам. Выявы імкнуцца да маляўнічасці яркіх і насычаных колераў, поўныя драбнюткіх дэталяў. Частка малюнкаў зроблены з натуры, а іншая па матэрыялах калекцыі імператарскага рускага геаграфічнага таварыства. У музеі гісторыі беларускага кіно разгорнута выстава «Казачныя героі Беларусі», частка другая «Вяртанне». Першая частка адбылася 2 гады таму, калі ў той жа зале ўпершыню былі прадстаўлены героі беларускіх казак, міфаў і легенд, матэрыялізаваныя ў роставых скульптурах і змешчаныя ў арыгінальны мультымедыйны контент. Гэты праект стаў пралогам да стварэння новых скульптур, анімацыі герояў беларускага фальклору, стварэння гульнявых рашэнняў у галіне віртуальнай і дапоўненай рэальнасці. Выставу можна наведаць да канца тыдня. Да 70-годдзя заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь Анатолія Кашталапава у эфіры праект «Майстры і куміры». На працягу многіх гадоў маэстра кіраваў беларускім дзяржаўным ансамблем народнай музыкі «Свята». Перадачу «Майстры і куміры» глядзіце сёння ў 22:20 на Беларусь-3. Сёння з нагоды юбілею навіны культуры завіталі ў госці да Анатолія Кашталапава, каб павіншаваць яго, задаць свае пытанні майстру і не толькі. Здравствуйте, Анатолий Михайлович. 18-й год для вас трижды юбилейный. Ну, во-первых, круглая дата со дня рождения. Во-вторых, вы работаете уже 30 лет в ансамбле народной музыки «Свята» и ровно 35 лет вы носите звание заслуженного артиста Беларуси. И все-таки у каждого в жизни есть собственные, особенно важные и не обязательно календарные вехи. В 1971 году пришел я работать в Государственный народный хор БССР тогда. Сейчас Академический хор имени Титовича. Дата, которую я постоянно вспоминаю и радуюсь за то, что я пошел в мир искусства. 14 января 1974 года создания «Хороших», я всегда этот день праздную. Также в «Свято» 1988 году пришел работать артистом. Ну и, конечно, в 2000 году, когда стал руководителем, эти даты для меня значимы. Я всегда о них вспоминаю, что я сделал за это время и что я собираюсь делать. Анатолий Михайлович, а как вы пришли в танец? Я занимался на баяне, в Доме пионеров, в детстве ходил, отец мне отдал. Но когда увидел меня Геннадий Иванович Титович, я блондин был, яркий, и видел образ такого белорусского парня Юрочкой, и пригласил меня танцевать. Я попробовал, ну, получилось. И сразу солистом меня поставили. Я очень много работал. Приходилось танцевать и день и ночь ходить в Большой театр оперный, на классические уроки. До фанатизма занялся танцем. В 1974 году, когда создался ансамбль «Хорошки», Валентина Ивановна Гаевая и Николай Григорьевич Дученко, они меня пригласили. А потом, конечно, я вернулся. Я уже играл на гармошке, танцевал с гармошкой, на дудочке играл, на флейте, на карине. Очень нравилось, потому что все было новое, необычное. В ансамбле много молодежи. Чем интересен ей белорусский фольклор? Поп-музыка, она не очень мелодичная. Я думаю, что народная песня запоминается мелодией, и она трогает душу. Люди плачут, и мы сами исполнители плачут, если веселая песня, то танцевать хочется. Люди сидят в зале, они вот прыгают на стульях, и им поэтому нравится. В произведениях ансамбля присутствуют и современные ритмы. Насколько важно сегодня для коллектива подобное звучание? Сами песни, они показывают, что они спокон веков были ритмичные, народные. Например, песня «Понеделок раница и сено молодое, косил батька, косил я, мы косили двое». Косьба идет. Раз, два, шах-шах. Ритмические рисунки, как роковые. Почему получается? Потому что раньше играли всегда колотушкой. Вот вам современный ритм. Анатолий Михайлович, а все-таки вы планируете как-то отметить свои юбилеи творчески? Я играю на флейте, на дудочке, на карине, на гармошке. И с этими инструментами могу одновременно танцевать. Номеров много насобирается. Но я хотел бы, чтобы это молодежь делала. Это самое главное, передать это все молодежи. Для меня будет самый большой подарок юбилей. Спасибо, Анатолий Михайлович. Здоровья вам и творческого долголетия. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. А адразу пасля выпуску вас чакае сольны канцэрт спявачкі Зары, што адбыўся ў межах фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Да сустрэчы!